Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну а сёння у гэты дзень і ў гэты час раз на 2 тыдні мы абмяркоўваем гэтыя падзеі, гледзячы на іх, як мы любім казаць з нашай госцяй, эксперткай, праз гендерную прызму, і што любяць пэўныя удзельнікі чату рэфарматараў і рэфарматарак. Так што далучайцеся, шаноўныя рэфарматары і рэфарматаркі, да нашых гендерных аглядаў. Такім чынам, вітайце гендерную даследчыцу, медыаэкспертку Ірыну Сідорскую. Добрый день, спадарня Ірына. Добрый день. Я адразу скажу, что праз гендерную лінзу мы глядзім на ўладу і глядзім на грамадства. Да, безумоўна. Таму што менавіта гэта тыя чыннікі, якія нас заўсёды цікавяць, і гэта тое, з чаго складаецца наше жыццё. Ну, правда, жыццё складаецца з нюансаў, якія там как бы улады прымаюць рашэнні, грамадства рэагуе на гэтыя рашэнні. І як это не дзіўна, вось буквально учора ці заўчора у сацыяльных сетках з'явілася такі допіс пакрыўджанага прадстаўніка мужчынскага гендера на тое, што яму не прадалі квіток на цягнік, таму што звычайныя квіткі скончыліся, засталіся толькі ў жаночых купе, а ў жаночым купе мужчыне не прадалі. Ён абурыўся, як гэта так. Апроч яго, у пэўным сэнсе абурыўся гэтай усёй сітуацыяй і Андрэй Стрыжак, які зрабіў у сваіх сацыяльных сетках допіс з гэтай нагоды. І ён піша: таму трэба шукаць праграмнае рашэнне, якое будзе real-time змяняць катэгорыі купе ў залежнасці ад потока розных тыпаў пасажыраў. Ці не занадта шмат гэтыя жанчыны хочуць, спытаюць некаторыя чытачы майго утульнага бложыка. Усе людзі зашмат хочуць смачна есці, мягка спаць, далёка і камфортна ездзіць. Дзякуючы гэтаму развіваецца тэхналогіі і зарабляюцца грошы. Калі беларуская чыгунка не спусціць на тармазах гэтую ініцыятыву праз гендерны срач, то дапіліць праграму не складана. Гэты допіс таксама выклікаў пэўную дыскусію, я ўжо бачыў у сацыяльных сетках і ў розных чатах. Але якая ваша рэакцыя, таму што я ведаю, што вы таксама гэты допіс Андрэя чыталі? Так, я сказала, что мы увесь час глядзім у гэтай перадачы праз гендерную прызму на грамадства і ўладу. Так, давайте пачнем гэты раз з грамадства. Вось менавіта як мы, як бы жывыя беларускія беларусы рэагуем на тое, што адбываецца. Зразумела, што тое, што ёсць жаночыя купе у цягніках, гэта добра. Самае цікавае, выбачайце, што перабіваю, што яны-то ёсць, па-моему, ці то 10 ці то 20 гадоў ужо. Можа і 20. На самой справе мне не зразумела, чаму зараз як бы такая ўвага, бо яны існавалі задоўга да 20-го года, гэта ўсё было. Можа, як бы гэта не было, можа нават не тое, што вельмі папулярна, а я вось зараз таксама думаю, хто больш піша ў інтэрнэце? Заўсёды пішуць мужчыны. Вось мужчыны не бачылі гэтай праблемы. Вось, значыць, яна як бы не датычыла іх, вось не было ў іх сітуацый, калі там вось як зараз не прадалі квіткі, бо ўжо не было вось гэтых мужчынскіх альбо агульных купе. І як бы ты гэта і не заўважаеш, і напэўна гэта нармальна, бо на самой справе, калі цябе праблема як бы не датычы, а ты там не гендерны даследчык, так як бы ты гэтай праблемы не бачыш. А тут што? Вось глядзіце, як пабудаваны патрыархат. Вось у ім усё, што для ўсіх, яно як бы уладкавана па правілах зручных для мужчын. Вось як бы галоўная рыса менавіта патрыархату. Калі мы гаварым пра грамадства ўвогуле, калі мы гаворым пра ўсіх, а як бы ўсё гэта пабудавана яшчэ раз па правілах, якія зручныя для мужчын. І вось калі жанчыны гавораць, а нам гэта незручна, у нас тут ёсць праблемы, у нас ёсць асобыя патрэбы, вось ужо дараслі да такога часу, што, дзякуй Богу, робіцца штосьці і для жанчын. Напрыклад, вось гэтыя жаночыя купе ў цягніках, напрыклад, тыя ж самыя
жанчыны у таксі, якія водзяць таксі, таксама жанчына зараз можа замовіць таксі толькі з жанчынай, якая будзе за рулём сядзець. І як бы гэта ўсё, ну, гэта правільна. І нават вот я пачала з таго, што сказала, што у жанчынам незручна можа быць, альбо там нейкія асаблівыя патрэбы, а зараз я б хацела бы нават, як бы сказаць, можа і я, як бы зараз не зусім як бы правільна сказала. Тут нават праблема не у тым, што камфортней там альбо зручней ехаць, ну, з прадстаўнікамі альбо прадстаўніцамі свайго гендеру. Гэта зразумела. А перш за ўсё гэта праблема бяспекі. То есть чаму, як бы, вось чаму узнікаюць гэтыя жаночыя купе, альбо там жаночыя вагоны ў метро. Напрыклад, тут жа можна вельмі як бы шмат краінаў прывесці, у якіх у метро абавязкова будзе адзін альбо нават два вагоны, якія толькі для жанчын. І гэта не толькі, напрыклад, ну, такія краіны, ну, не ведаю, там на кшталт Індыі, дзе, ну, мы ведаем пра вельмі вялікі ўзровень гендернага гвалту, але, ну, тое ж самае метро ў Токіо. Там таксама ёсць вагоны толькі для жанчын. Ну, як бы здаецца, японская культура, ну, як бы здаецца нам іншая, але патрэба таксама там ёсць. Таму яшчэ раз, гэта вельмі добра, гэта вельмі правільна. Як я зразумела, праблема, напэўна, была ў тым, што, ну, трэба, каб тая ж самая чыгунка больш гнутка рэагавала. Ну, напрыклад, не ведаю, застаюцца там одно альбо два купе, якое можа зарэзерваваны для жанчын, але, напрыклад, ну, чыгунка робіць такую аб'яву, што там, не ведаю, за 10 гадзін да ад'езду, альбо там за 6 гадзін да ад'езду у гэтыя купе там, як бы, яны ўжо перастаюць быць жаночымі, і там могуць купіць білеты, купіць квіткі, ну, розныя людзі. Але зразумела, калі купе было жаночае, там, напрыклад, ужо купілі там дзве жанчыны квіткі, ну, гэтыя месцы застаюцца, але зразумела, ну, гэта не добра, калі б там прадалі квіток мужчыне. Што рабіць у такой сітуацыі? Я ўжо не кажу нават пра, ну, я ў сваім стылі буду адвакатам д'ябала, я ўжо не кажу пра дыскрымінацыю, што мужчынскіх купе, куды жанчынам не прадаюць квіткі, няма у беларускай чыгункі. І мужчына, жанчына можа спакойна купіць квіток у агульнае купе разам з мужчынамі, а вот мужчына не можа ў жаноч. Але ладно, гэта нюансы. Але вот у дадзенай сітуацыі, ну, сапраўды атрымліваецца, не прадалі жанчын, жадаючых паехаць у гэтым накірунку, больш няма. І цягнік ідзе з пэўнымі стратамі. Я не кажу, што там ужо ўсё беларуская чыгунка разарыцца з-за гэтага, што там некалькі месцаў застануцца непрададзены, але яны застануцца, як і застануцца на пероне людзі, якія маглі паехаць, але не паехалі. Глядзіце, вы тут столькі адразу цікавых тэм паднялі. Давайте вось спачатку, калі вы сказалі, што няма мужчынскіх купе. Яшчэ раз, зараз усё у нас у грамадстве уладкавана такім чынам, што яно уладкавана спачатку па мужчынскіх правілах. Вось гэтыя агульныя купе, і гэта на самой справе мужчынскія купе. Яны зроблены так, каб зручна было мужчынам. Але калі, напрыклад, мужчыны вырашаць, што трэба вось менавіта мужчынскія купе, дзе не могуць ехаць жанчыны, ну, хто перашкаджае мужчынам напісаць, не ведаю, такую петыцыю, адвакаваць гэтую праблему, займацца лабізмам гэтай праблемы, ну, і калі ласка, калі на самой справе мужчыны лічаць, што вось патрэбны менавіта мужчынскія купе, ну, калі ласка, welcome, рабіце гэта. Ну, конечно, это вы мне тут зараз рассказываете, вот як чалавек такі талерантны да гэтых пытанняў. А тут жа ж прыбяжыць фемгубазік, які пачне крычаць, што прыціскаюць правы жанчынаў, што вы тут патрабуеце, мужчынскі клуб, там мужчынскі піўбар толькі і мужчынскае купе. Пачакайце, ну, на самой справе я не ведаю, напрыклад, вось прычын, якія маглі б патрабаваць мужчынскага купе. Але я не мужчына, і я не гендерная даследчыца, якая вывучае менавіта як бы праблемы інтарэсы мужчын. Калі ў мужчын на самой справе ёсць такія патрэбы, яшчэ раз, калі ласка, вы можете гэта ўсё ініцыяваць, вы можете гэта адвакаваць, ну, калі у вас ёсць аргументы і як бы арганізацыя, у данным выпадку беларуская чыгунка, ну, як бы можа
можа да іх прыслухоўвацца. Але вы вось добра дзякуй нагадалі пра гэтую жаночую піўную, якую мы таксама вось месяц назад з вами абмяркоўвалі. Яшчэ раз, вось піўная. Ну, здаецца, там же няма шыльды жанчынам як бы забаронена. Там же няма такіх шыльдаў. Але калі жанчыны як бы разумеюць, што ім небяспечна, што ім неутульна, што ім непрыемна, што ім некамфортна, ну яны тады арганізуюць вось гэтую жаночую піўную. І ну як бы вось гэта і паказвае вось яшчэ раз, што для ўсіх, але робіцца па мужчынскіх правілах, як камфортна мужчынам. Таму жанчыны вымушаны як бы пра гэта дбаць, пра тое, каб у іх там былі нейкія асобныя памяшканні. Вось тое, што вы сказалі пра гнуткасць. Ну вось я вось ведаю, напрыклад, на польскай чыгунцы ёсць вельмі шмат вось гэтых месцаў для людзей з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі, для маці з маленькімі дзецьмі і гэтак далей. І я ведаю, што там нельга як бы купляць гэтыя квіткі, калі ў цябе, значыць, няма гэтых асаблівасцяў, калі там у цябе няма маленькага дзіця і гэтак далей. Але за нейкі час да ад'езду гэтага цягніка, но мне там здаецца нават там 6 альбо нават 4 гадзіны ужо могуць пакупаць зусім розныя людзі. Я пра гэта і гавару, зразумела, тут павінна быць як бы гнуткая сістэма. Але вось яшчэ раз, калі там, напрыклад, ужо жанчыны, нават адна жанчына купіла ў гэтае купе месца, ну зразумела, гэта і стала гэтым жаночым купе. Нават яшчэ ж, глядзіце, не кожная жанчына ж пакупае толькі ў жаночае купе. Як бы жанчына можа гаварыць, што вось я менавіта хачу там, а можа сказаць, не, давайце мне як бы любое. І яшчэ вельмі цікавае пытанне. А вось, як вы лічыце, а хто больш карыстаецца цягнікамі? Хто больш часцей ездзіць? Так. Ну, у мяне няма даследаванняў, але ведаючы, што вы з падкавыркай задаеце это пытанне, мужчыны. Безумоўна, мужчыны. А вось чаму? Таму што яны часцей у камандзіроўку іх могуць адправіць, напрыклад. Можа, і гэта, напэўна, адна частка. Тады мы можам задаць пытанне, а чаму жанчыны так пазбягаюць камандзіровак. І таксама, вось, можа, напрыклад, не адпускаюць сямейныя клопаты, дзеці як бы абавязкова застаюцца на жанчыне, і на самой справе жанчына робіць усё, каб не ездзіць у камандзіроўкі. Ну, а можа і таму, што нават уся гэтая дарога, гэта таксама не вельмі бяспечна для жанчыны. Вось я, напрыклад, ведаю, што некаторыя таленавітыя дзяўчата, якія з такіх вот маленькіх гарадкоў Беларусі альбо з абласных цэнтраў, яны вось, час ад часу не паступалі, напрыклад, у мінскія ВНУ, бо трэба было ездзіць. І вось гэтая дарога, асабліва вось там у пятніцу і ў нядзелю, калі вакол цябе выключна пад шафе мужчыны, якія да цябе прыстаюць, якія ўвесь час штосьці ад цябе хочуць. Ну вось як бы і сям'я вырашала, што не, нам гэтага не трэба. Не трэба табе кожны раз перажываць такі стрэс, вось вучыся дома, альбо там, дзе ты можаш, не ведаю, за 2-3 гадзіны даехаць. Гэта таксама. І, між іншым, звярніце ўвагу на самалёты, бізнес-клас. Вы там часта бачыце жанчын? Не ведаю, я часцей за ўсё летаю лаўкостамі, там бізнес-класу няма. Ну, я таксама нават не часта лятаю, але ўсё ж таки, калі як бы чакаю свой самалёт, альбо там гляджу на іншы самалёт, вось звярніце ўвагу, у бізнес-класе амаль няма жанчын. Асабліва, калі гэта, ну, напрыклад, не пары, якія там кудысьці ў адпачынак ляцяць, там у нейкі турызм і гэтак далей, а калі вось гэтыя менавіта самалёты, дзе людзі едуць у камандзіроўкі. І вось жанчыны, яны традыцыйна як бы звычайным, не бізнес-класам. Гэта таксама паказвае, як размяркованы рэсурсы паміж мужчынскай і жаночай сацыяльнымі групамі. Ну што ж, у пэўнай ступені паставілі кропкі над «і», хаця, безумоўна, можна было працягваць там дыскусію, шукаць нейкія там аргументы, там за і супраць, ну, але... Я, можа, скажу, можа быць, каб не было жаночых купе,
тады патрэбна, каб быў закон супраць гендернага гвалту, каб гэты закон выконваўся і каб у большасці мужчын было разуменне адказнасці за тое, што ніякага гендернага гвалту не павінна быць. І тады, напэўна, не будзе патрэбы ў гэтых купэ. Вось тут я з вами цалкам згодны. Тут нават спрачацца і аргументы нейкія шукаць не буду. Давайте да іншых тэмаў, запланаваных намі таксама перайдзем. Вы адзначылі, што і ў сваім тэлеграм-канале у бок ад мейнстрыму, дарэчы, нагадываю пра гэты тэлеграм-канал спадарыні Ірыны, заходзьце, падпісвайцеся, спасылачка ёсць у нас у апісанні да гэтага стрыму. Нагадалі, што 15 траўня праходзіў міжнародны дзень сям'і. Такое свята агульнае, свята можа быць. І як звычайна, чыноўнікі казалі шмат словаў пра клопат, пра сям'ю, традыцыйныя каштоўнасці, сацыяльную дзяржаву. Гэтую байку мы чуем з савецкіх часоў. І пра то, што ўсё створана, каб людзі стваралі сем'і і нараджалі дзяцей. Але ў той же самы час вы адзначаеце, і мы бачылі таксама статыстыку, што, так кажучы агулам, крызіс сям'і зараз у Беларусі назіраецца. Чаму? Як вот это так? Як гэта карэлюецца адно з другім? Сацыяльная дзяржава, клопат пра сям'ю, Лукашенко там выходзіць і расказвае пра тое, што нужно ўсё-таки за сям'ю. І вот это вот крызіс. Вось гэта вельмі такая дакладная яркая тэма, каб паказаць, што дзяржаўная рыторыка і рэальная беларуская рэчаіснасць, рэальныя беларускія сем'і, гэта як бы зусім дзве розных рэальнасці. Так, на самой справе вельмі шмат было вось гэтай рыторыкі, гэтых прыгожых словаў, колькі робіць беларуская дзяржава, а лічбы, якія паказвае статыстыка, як бы такія, як бы сумныя і такія паказваюць перш за ўсё такую адмоўную дынаміку. І мы бачым і па нараджэннях, і па колькасці разводаў, і па там іншым лічбам. Напэўна, пачнем з таго, што вось вы сказалі, як бы чыноўнікі зараз называлі сям'ю, але было яшчэ такое вельмі азначэнне, мне здаецца, вельмі важнае. Яны гаварылі пра крызіс сям'і як пра рызыку нацыянальнай бяспекі. І вось я, як даследчыца, бачу тут вельмі выразны маркер, бо калі дзяржава гаворыць пра сям'ю ў русле дзяржаўнай бяспекі, нацыянальнай бяспекі, то гэта значыць, што дзяржава будзе кантраляваць сям'ю, будзе кантраляваць прыватнае жыццё людзей і будзе кантраляваць, як людзі прымаюць такія самыя галоўныя, самыя такія важныя, самыя такія персанальныя рашэнні ў сваім жыцці. І вось я зараз бачу, што сям'я гэта вельмі такая добрая палітычная тэхналогія, менавіта для сённяшняй улады. Якія, значыць, функцыі гэтая тэхналогія выконвае? Па-першае, дае такую прыгожую карцінку, такую сімвалічную функцыю, бо як бы ўвесь час Лукашенко гаворыць пра тое, як дрэнна ў свеце ўсё, як тут вакол нас ворагі, як там нас хочуць разарваць і гэтак далей, трэба ж час ад часу гаварыць штосьці пра добрае. І вось тут, значыць, сям'я, і гэта сям'я, яна павінна паказваць, што паглядзіце, у Беларусі ўсё добра. У Беларусі людзі як бы кахаюць адно аднаго, ствараюць сем'і, нараджаюць дзяцей. Паглядзіце, вось які ў нас там прыгожыя там сем'і глядзяць, там з аднаго там білборда, з іншага і гэтак далей. То есть гэта сям'я, яна прызвана паказаць, што ў Беларусі ўсё добра, што значыць у нас тут нармальна ўсё, і як бы чаго вы ад нас патрабуеце. Але гэта, напэўна, самая такая першая, можа такая самая нават лайтовая функцыя, але вось другая функцыя улада Лукашэнкі, яна ж вельмі так прагматычна ставіцца да беларускай сям'і. Для яе гэта рэсурс, гэта дэмаграфічны рэсурс. Вось для чаго патрэбна сям'я? Для таго, каб там нараджаліся дзеці.
Вось не тое, каб вы там былі шчаслівы, каб сям'я была вам падтрымкай, каб вы там рэалізавалі нейкія свае там персанальныя інтарэсы, іх патрэбы іх і так далей. Не, сям'я нам патрэбна для таго, каб нараджаліся дзеці. І вось нараджаць дзяцей гэта як бы ваша галоўная функцыя. Але нават з гэтым, мне здаецца, яшчэ б можна было б змірыцца, калі б толькі вось тут была б пастаўлена кропка. Але далей вось я бачу, як сям'я становіцца вобразам сённяшняй беларускай дзяржавы. Як Лукашенко, как яго ўлада патрабуюць ад беларусаў, каб яны не проста стваралі сем'і і нараджалі дзяцей, каб яны стваралі правільныя сем'і. А правільныя сем'і гэта вось такая мадэль малая сучаснай Беларусі, што вось у гэтай сям'і ва ўсіх ёсць свае ролі. У гэтай сям'і ёсць галоўны чалавек. У кожнага, значыць, ёсць ролі, ёсць абавязкі, павінна быць лаяльнасць, вы павінны, значыць, як бы не спрачацца, ніякіх канфліктаў не можа быць, там ніхто ў сям'і нічога не можа патрабаваць, вы павінны ўсё як бы перацярпець. І вось такая, вось тая аўтарытарная мадэль дзяржавы, якая ёсць, ну, як бы яна пераносіцца ў сям'ю. Вось традыцыйныя каштоўнасці. Бацька павінен рабіць гэта, маці павінна рабіць гэта. Яны там павінны нараджаць дзяцей і выхоўваць дзяцей так, як гэта зараз патрэбна лукашэнкаўскай уладзе. І вось гэта, канешне, ну, наогул такі вось тренд пасля 20-го года, бо ўсё ж такі да 20-го года, ну, зразумела, была там палітычная мабілізацыя, але яна была на выбарах, на нейкіх там кампаніях дзяржаўных. Але зараз гэта менавіта краіна, в которой дзяржава, ну, як бы хоча, і яна адкрыта пра гэта гаворыць, хоча кантраляваць вось гэта персанальнае жыццё людзей, сямейнае жыццё людзей, і як бы ж каб гэтыя сем'і былі правільнымі, вось такімі, як патрэбна гэтай уладзе. Ну, вы узгадали ўсё ж таки 20-й год, але якое ён мае дачыненне, тому что вы пишете, да прыкладу, у сваім телеграм-канале: люди адкладаюць шлюб і дзяцей не таму, что сям'я ім не цікавая, а таму, что не адчуваюць бяспекі і упэўненасці. Але гэта агульная з'ява, ну, там ва ўсім свеце розныя чыннікі, няма бяспекі і упэўненасці. Якое дачыненне тут, калі канкрэтна гаворым пра беларусаў, беларускія сем'і, мае дачыненне 20-й год? Безумоўна, беларускія сем'і з аднаго боку жывуць у тым самым свеце, у якім усе астатнія краіны, астатнія сем'і, але з іншага боку беларуская спецыфіка, канешне, вельмі такая, вельмі выразная, і вось гэта, ну, нават не спецыфіка, беларускі кантэкст, ён вельмі пагаршае сітуацыю з сям'ёй. Глядзіце, на самой справе зараз людзі ва ўсім свеце прад'яўляюць, ну, значна больш патрабаванняў да свайго сямейнага жыцця. Ну, калісьці, як бы людзі, ні мужчыны, ні жанчыны не маглі б выжыць, калі б яны не ўступілі ў шлюб, калі б у іх не было сям'і. Потым, ну, фізічна выжыць яны б ужо маглі, але сімвалічна іх, як бы, ну, жыццё было бы зусім іншым. Зараз, ну, як бы, можаш жаніцца, можаш выходзіць замуж, а можаш гэтага і не рабіць, як бы тваё жыццё будзе тым не менш, як бы, у любым выпадку, ну, такім даволі якасным і даволі такім, ну, такім, як ты прыкладна хочаш. Таму, канешне, патрабаванне да вось сям'і, да партнёра альбо партнёркі, яны, канешне, узраслі ва ўсім свеце. І як бы усім людзям патрэбна вось гэта базавая бяспека, стабільнасць і як бы вера ў заўтрашні дзень. Але калі мы гаворым пра Беларусь, ну давайце вось гэтай самай базавай патрэбы людзей у бяспецы. Но мы можам гаварыць, што так, на самой справе нам складана ўсім з там верай у заўтрашні дзень, але ўсё ж такі, ну, у Польшчы базавая бяспека ёсць. У Літве базавая бяспека ёсць. Ну, як бы у там
еўрапейскіх краінах яна ёсць, ну, акрамя, можа, Украіны і Беларусі. Ну, якая можа быць, ну, вось пачуццё бяспекі зараз у Беларусі? Вы, відаць, не чытаеце зараз апошнім часам лукашэнкаўскую прапаганду. Там же ж наадварот, гэта тут розныя вось гэтыя там ЛГБТ бегаюць і толькі небяспеку ствараюць для дзяцей. А тут розная там вайна, тут нейкія тэракты, нешта яшчэ, нестабільнасць, под мостом начуем і ўсё астатняе. Ну, а там же ж мирное небо, сацыяльная дзяржава, ўсё што заўгодна. Вот. Жыві, радуйся, нараджай дзяцей пачкамі. Ну, так, а чаго ж людзі не нараджаюць дзяцей, калі вось так ёсць? Ну, ніякая прапаганда не можа пераканаць чалавека пра яго альбо яе асабістае жыццё. Так, прапаганда можа расказаць, як дрэнна там дзесьці. Ну, напрыклад, расказваць беларусам у Беларусі, як дрэнна там у заходняй Еўропе. Гэта як бы у яе можа час ад часу атрымлівацца. Але ну немагчыма пераканаць людзей, што вам добра, вам як бы у вас вам бяспечна, калі людзям недобра і небяспечна. Гэта ну як бы немагчыма. Ну вот тое ж самае, тыя ж навіны, якія, ну, напрыклад, я учора чытала, што да людзей урываюцца у 7 раніцы, вось гэтыя ў масках, кладуць на пал, на падлогу, потым забіраюць там у гэты пастарунак, потым, значыць, расказваюць у чарговы раз, каб вы ні на што не падпісваліся, вы там нідзе не удзельнічалі. Ну, як вось людзі пасля гэтага, як бы, якая бяспека у іх будзе, і якія, як бы, сем'і яны будуць ствараць. Таму, значыць, безумоўна, пасля 20-го года вось гэтай базавага разумення бяспекі няма. У людзей, ну, калі няма бяспекі, ну, як бы, ужо ўсё астатняе там, ну, можа быць апцыянальна, але ж бяспека яна галоўная. Яшчэ раз пра людзей у Беларусі. Колькі людзей страцілі працу і не могуць працаваць там, дзе яны працавалі раней. Колькі людзей жыве ў неўпэўненасці. Вось як мы гаварылі, ну, шмат людзей, ну, нават, мне здаецца, большасць людзей у Беларусі, ну, жыве ў атмасферы вось гэтай хатняй хіміі. Ты як быццам бы на свабодзе, але адначасова ты ўвесь час сам сябе кантралюеш. Ты баішся вось гэтага не зрабіць, вось таго не зрабіць. Баішся, што можа вось ты там, калі штосьці скажаш, гэта будзе таксама супраць сябе. Ну так якая тут можа быць сямейнае жыццё? І вось гэта, калі я якраз чытаю і гляджу прапаганду, і я якраз не разумею уся ваша статыстыка, якую вы прыводзіце. Нават я разумею, што яна такая, ну, зразумела, ёй нельга давяраць на 100%. Але нават тую статыстыку, якую вы прыводзіце, яна ж і паказвае, што у вас сям'я ў крызісе. Вось яна што паказваць. Так, ну як можа быць сям'я у крызісе, а ў дзяржаве як быццам бы ўсё добра? Но такога ж ніколі не бывае. І вось я сказала пра гэтыя даследаванні, вось зараз давалі вынікі даследавання, праведзенага Акадэміяй навук. Ну там, канешне, ёсць розныя лічбы, але ўсё ж такі тое, што сям'я гэта адна з базавых каштоўнасцей беларусаў і беларусак, ну гэта ёсць. І гэта ўсе даследаванні, якія праводзяцца, і дзяржаўныя, і недзяржаўныя, яны ўвесь час паказваюць, што якраз у наших грамадзян, у наших грамадзянак вось гэта каштоўнасць сям'і, яна у топе. Але людзі, на жаль, у лукашэнкаўскай Беларусі не могуць рэалізаваць вось гэту сваю патрэбу ў сям'і, у дзецях, бо яны існуюць у сітуацыі крызіса палітычнага, эканамічнага, гуманітарнага, сацыяльнага. Ну якія тут дзеці? Мы далі загаловак да нашага з вами сённяшняга стрыма, вот аштурхоўваючыся ад гэтай тэмы, пра тое, як рэжым Лукашенка выкарыстоўвае сям'ю для палітычнага кантролю. Ці не перабольшылі мы? Не, дакладна не перабольшылі. Яшчэ раз, дэмакратычная улада, яна будзе падтрымліваць людзей. Яна будзе падтрымліваць людзей в рэалізацыі іх персанальных жыццёвых траекторый.
А зараз сучасная беларуская дзяржава, яна не падтрымлівае людзей. Яна навязвае ім вось гэтую правільную мадэль і сям'і, і правільнага мужчыны, і правільнай жанчыны, і нават правільных дзяцей. І вось яна пераносіць вось гэта бачанне, як павінна быць уладкавана дзяржава, яна пераносіць менавіта ў сям'ю. Вось яшчэ раз, што гэта толькі традыцыйная сям'я. Но я у чарговы раз гавару пра тое, што вось дзе тут логіка, но мы не традыцыйнае грамадства, мы сучаснае грамадства, інфармацыйнае грамадства. Но як сучаснае грамадства можа быць пабудавана на традыцыйных каштоўнасцях? Ну як бы гэта традыцыйнае грамадства будзе на іх пабудавана. Таму гэта першае. Хочу сказаць пра тое, што вось дзяржава перанося гэту традыцыйную сям'ю, традыцыйную аўтарытарную ўладу на сям'ю, што вось сям'я павінна быць толькі такой, вось значит, тата, мама і некалькі дзяцей. І вось, значит, кожны і кожная выконваюць сваю функцыю. У вас не павінна быць ніякіх канфліктаў, нічога, які там закон пра хатні гвалт, у нас гэтага нічога няма. Значит, як павінны размяркоўвацца абавязкі? Вось вы як хочаце, так іх і размяркоўваеце. Між іншым, гэта адна з вельмі важных прычын, чаму на самой справе нізкая нараджальнасць у Беларусі. Таму што увесь цяжар сямейных хатніх клопатаў кладзецца на жанчыну. Калі б гэта было б размеркавана больш-менш пароўну, ну гэта таксама бы матывавала жанчын і выходзіць замуж, і нараджаць дзяцей. А калі жанчына разумее, што гэта будзе там на 90% яе адказнасцю, ну так зразумела, яна 10 разоў падумае, ці трэба гэта ёй. Ну і калі мы ўжо тут узгадалі не на ноч гледзячы прапаганду лукашэнкаўскую, узгадаем, што 17 траўня праходзіў міжнародны дзень барацьбы супраць гамафобіі, трансфобіі і біфобіі. І чаму лукашэнкаўская прапаганда, вот да вас як да медыаэксперткі ў тым ліку, так часта выкарыстоўвае гэтую тэму у сваіх закідах і расповедах о том, як там дрэнна, а тут добра? Я думаю, што яна на самой справе гэта часта выкарыстоўвае, таму што разумее, што ў нас тут не прапрацавана. Што гэта той трыгер, за які, прынамсі, частку беларускага грамадства можна злавіць і як бы далей у свае прапагандысцкія наратывы убудоўваць. Вось гэта тэма, якая, на жаль, і як бы да 20-го года вельмі рэдка там гучала ў сродках масавай інфармацыі. У нас, напрыклад, няма сексуальнай адукацыі ў школах, і ніколі не было. А зараз забаронена літаратура, асабліва падлеткавая, у якой, хаця б трохі гэтыя тэмы згадваюцца. І атрымліваецца, што як бы у людзей няма інфармацыі, вось такой дакладнай, аб'ектыўнай, поўнай інфармацыі, і гэта тэма стыгматызавана ў грамадстве, і тады прапаганда, яна бачыць, што калі вось мы за гэта пацянем, людзі на гэта як бы адклікаюцца. Людзі тут не ведаюць, як на самой справе, іх лёгка даволі як бы у свае сеці забраць, а потым ім яшчэ што-небудзь як бы расказваць. Вось тое самае, як, напрыклад, ідзе вось гэта такі малюецца дрэнны вобраз захаду. Вось прапаганда, напрыклад, рабіла такія закіды, што як быццам тут усе людзі галадаюць.
что тут людзі не мыюцца, бо значыць так дорага каштуе электрычнасць. А потым стала гаварыць пра тое, што на самой справе няма тут дэмакратыі, вось толькі там у нас дэмакратыя, а тут няма. Але людзі, канешне, з гэтага смяяліся, бо зразумела, гэта не так. А вось калі прапаганда стала гаварыць, вось як у пачатку перадачы таксама мы пра гэта згадвалі, што тут, значыць, толькі, значыць, ЛГБТ людзі, што тут у школе, значыць, дзяцей вымушаюць змяняць пол, што тут, значыць, у дзіцячы садок хлопчыкі павінны прыходзіць у спадніцах. Ну, людзі думаюць, а можа, ну, на самой справе так, можа, гэта вось як бы штосьці тут і ёсць, і нейкая праўда. Таму чым больш мы будзем змагацца вось супраць гэтай гамафобіі, трансфобіі, біфобіі, тым, ну, менш уразлівыя мы будзем да прапаганды, бо зараз гэта зброя, якую яна выкарыстоўвае і бачыць, што час ад часу у яе атрымліваецца атрымаць тут нейкі вынік. Ну і на завяршэнне хацеў бы, можа быць, коротка узгадаць такое невялічкае інтэрв'ю Святланы Ціханаўскай, нашыя калегі з Люстэрка распыталі ў яе, куды прапаў Сергей Ціханаўскі, дзе яе дзеці зараз знаходзяцца, бо была інфармацыя, што дзеці паехалі з Сергеем у ЗША і гэтак далей. Вы па слядах, так бы мовіць, гэтага інтэрв'ю таксама зрабілі допіс у сябе ў тэлеграм-канале у бок ад мэйнстрыма. Калі ласка, заходзьце, падпісвайцеся. І пра што тое, што вы пачулі, сведчыць, на ваш погляд? Вось вельмі, як бы, дарэчы, узялі гэта інтэрв'ю спадарыні Святланы якраз напярэдадні гэтага дня сям'і, і вельмі яно пасавала, бо паказала вось такую, ну, як бы, вельмі вядомую беларускую сям'ю, вось галоўнага палітыка Беларусі Святланы Ціханаўскай. І вось як быццам з аднаго боку гэта было менавіта пад нагодай, куды знік Сергей, а аказалася гэта, ну, вось для мяне, як для гендернай даследчыцы, гэта было пра сям'ю, пра размеркаванне абавязкаў і пра тое, як мы бачым жанчыну-палітыка. Бо калі б, ну, давайте вось наадварот, калі б, напрыклад, мужчына-палітык был тут, працаваў, ну, можа бы, і спыталі, а дзе там яго жонка, чым там яна займаецца, як там дзеці і калі яны прыедуць. Ну, можа, там у кагосьці адно такое пытанне было б. Але, зразумела бы, яму б задавалі бы пытанне перш за ўсё пра палітычную дзейнасць, пра міжнародную дзейнасць, пра там планы, перспектывы і гэтак далей. Не, Святлане Ціханаўскай час ад часу задаюць пытанні менавіта пра яе сямейнае жыццё, пра яе асабістае жыццё. І вось было вельмі так выразна, калі яна гаварыла, ну, яна ж вось 4,5 гады дзеці былі з ёй, яна імі займалася, і нягледзячы на такі плотны графік, які ёсць у ёй, ну, як бы дзеці былі, зразумела, што былі яе адказнасцю. І яна кожны дзень гэтым займалася, і гэта была норма. А вось калі гэтым займаецца ўжо бацька, ну, як быццам мы тут, для нас ужо гэта як быццам нейкая такая, ну, такая трохі дзівосная сітуацыя, што вось такая незвычайная сітуацыя. І калі мы чуем пра тое, што што бацька клапоціцца пра дзяцей, займаецца дзецьмі, шмат часу прысвячае дзецям. Но так і хочацца, як бы сказаць, і некаторыя гавораць, які малайчына, як ён добра дапамагае і гэтак далей. Але ну, мы ж не гаворым жанчыне, якая ты малайчына, калі жанчына ўвесь час гэта робіць. І мы не гаворым, і чаму, напрыклад, бацька павінен дапамагаць толькі. Ну, гэта ж вось яшчэ раз, гэта ж, ну, як бы, гэта ж бацькі без абодвух, ну, не было б гэтых дзяцей. Таму гэта, як бы, сумесная адказнасць і, ну, не павінна быць так, што вось ён ёй дапамагае.
ну як бы гэта не тыя словы, якія трэба ўжываць. І вось я гавару, што гэта інтэрв'ю яно вось вельмі так падсвечвае, як у кроплі вады вось усе нашы праблемы. І вось як спадарыня Святлана гаворыць, ну мы ж беларускія жанчыны, мы ж спраўляемся, мы ж прывыклі спраўляцца і мы спраўляемся. А гэта з аднаго боку, канешне, прывыклі спраўляцца, але гэта вельмі вялікая праца. І трэба, каб гэта праца была бачная, і трэба, каб гэта праца дзялілася на дваіх, ну і тады, напэўна, і дзяцей будзе больш, і сем'і будуць больш шчаслівыя. Ну, я калі чытаў гэта інтэрв'ю, я ўсё там думаў, якое ж пытанне стане триггером, каб вот на яго там накінуліся на журналісты, сказалі, шо вот тут вот какая-то вот гендерная скачина, что ты пытаешься? Ну, адзінае пытанне, якое подозрение у мяне выклікала з гэтай нагоды, хотя я у ім абсалютна, калі спыталіся, ну что-то вот вы как бы лепей стали выглядаць, вот як тут Сергей забраў дзяцей, вы тут здолелі как бы там пэўную частку абавязкаў з сябе зняць і вот адпачылі. У вас не выклікала гэта пытанне нічога? Трохі выклікала, але я стараюся ўсё ж таки заўсёды бачыць пазітыўную дынаміку, і я бачу, наколькі менш ужо менавіта пытанняў пра знешні выгляд, пра стомленасць, пра там нейкія іншыя абавязкі задаюць спадарыні Святлане, і наколькі шмат больш пытанняў менавіта звязаных з яе палітычнай дзейнасцю. Ну, на жаль, так, жанчынам задаюць, гавораць пра тое, як яны выглядаюць, але можа, ну, гэта было і добра, бо, ну, калі жанчына змагла хоць трохі адпачыць, бо зараз бацька больш займаецца дзецьмі, ну, напэўна, гэта і на знешнім выглядзе яе пазітыўна скажацца. Трэба ўвесь час бачыць гэтую нябачную працу. Дзякуй вялікі. Ну што ж, нават не ведаю, ці праў я быў, ці не праў, калі робячы інтэрв'ю са Светланай Ціхановскай, я у 99,8% задаваў ёй пытанні датычныя палітыкі, міжнароднай сітуацыі іншых. Вы заўсёды выкарыстоўваеце правілы люстэрка. Калі б гэта вы задавалі пытанне мужчыне, вы б задалі яму такое самае пытанне. Калі б задалі, можаце смела задаваць і жанчыне. А калі б вы, ну, неяк па-іншаму альбо зусім не задалі, тады трэба падумаць. Не знаю, у мяне стрымак асаблівых няма нейкае пытання хоць каму-то задаць. Дзякуй вялікі. Ну што ж, працуем далей, праглядзім на ўсё праз гендерную лінзу разам з нашай гендернай даследчыцай і медыаэксперткай Ірынай Сідорскай. Дзякуй усім вялікі, да сустрэчы. Падпісывайцеся на тэлеграм-канал спадарыні Ірыны і YouTube канал Еўрарадыё. Жыве Беларусь!